Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Уявіце сабе, 18 стагоддзе, расійская імператрыца, і не абы хто, а знакамітая, уладная, багатая, ахвотная да кампліментаў Кацярына II плануе свой візіт у Беларусь. Упершыню пасля далучэння усходнебеларускіх тэрыторый да расійскай імперыі. Хто памятае добра гісторыю, то ў 1772 годзе па выніках першага падзелу Рэчы Паспалітай усходнебеларускія тэрыторыі з Полацкам, Віцебскам, Магілёвам, Гомелем былі далучаныя да расійскай імперыі. І вось Кацярына II неўзабаве пасля гэтага плануе свой візіт у Беларусь. Мэты дзве. Адна задача гэтага візіту сустрэцца з аўстрыйскім імператарам Іосіфам II і абмеркаваць пытанні знешняй палітыкі, фактычна падзел свету. А другая задача пазнаёміцца з новадалучанымі беларускімі тэрыторыямі, бо, як аказалася, у Пецярбургу не надта ўяўлялі, што такое Беларусь і што з ёю рабіць. Каб зразумець, што гэта за край такі, Кацярына II сама асабіста альбо нехта з яе набліжаных дае даручэнне імператарскай расійскай акадэміі навук падрыхтаваць адмысловае даведачнае выданне для гэтага падарожжа. Фактычна гаворка ідзе пра першы расійскі пуцяводнік па Беларусі. Кніжка ў дапамогу цудоўнаму падарожжу, якое запланавала імператрыца. І гэта хіба што першае такое паўнацэннае сістэмнае апісанне Беларусі з пункту гледжання расійскіх навукоўцаў, якое мы можам пабачыць. Гэта такая нармальная навуковая праца, упершыню падрыхтаваная сістэмна пра Беларусь, пра знешні выгляд населеных пунктаў новаўтвораных полацкага і магілёўскага намесніцтваў, пра склад насельніцтва, пра апісанне і спецыфіку мясцовых храмаў, манастыроў, палацаў, уладанняў, прыроды і гэтак далей. Карацей кажучы, Кацярына II замовіла пад сваё падарожжа спецыяльнае выданне, якое мы з вамі сёння пабачым. Гэтая кніжка у пэўнай ступені унікальная, бо ў Беларусі захавалася толькі ў адным экзэмпляры, хаця ў свеце ёсць яшчэ некалькі асобнікаў, і кніжка мае вельмі дзіўную, складаную, даўгую назву. Вось яна акурат перада мною. Топографические примечания на знатнейшие места путешествия ее императорского величества в белорусские наместничества. 1770 год при СПБ Импер Акад Наук. При Академии наук. Выданне падрыхтаванае. Гэтае унікальнае выданне, паўтаруся, з'яўляецца адным з першых навуковых асэнсаванняў беларускай гісторыі, беларускай рэальнасці на канец 18 стагоддзя з даволі падрабязнай дэталізаванай інфармацыяй пра наш край. Такое першае знаёмства расійскіх уладцаў з новадалучанымі беларускімі землямі. Мне падаецца, гэта выданне надзвычай цікавае, бо шмат можа распавесці пра Беларусь нам сёння, праз 2,5 стагоддзі пасля вось гэтых падзей. Што ж, распачнём. Хвала Хрысту, шаноўныя гледачы і слухачы. Мы разважаем пра унікальныя рарытэты ў беларускай кніжнай культуры. І сёння размова ідзе пра пецярбургскае выданне дапаможніка ці пуцяводніка для імператрыцы ўсерасійскай Кацярыны II. Гэтае выданне было падрыхтаванае ужо калі планы на падарожжа былі складзеныя. Справа ў тым, што, як мы ведаем, усходнебеларускія землі ўвайшлі ў склад расійскай імперыі ў 1772 годзе паводле першага падзелу Рэчы Паспалітай. Гэту інфармацыю мы ўсе ведаем з падручнікаў, хаця яна не зусім дакладная. Па факце, інкарпарацыя ці спачатку акупацыя гэтых тэрыторый адбылася яшчэ годам раней, у 1771 годзе, калі расійскія войскі ўвайшлі на тэрыторыю вось усходняй Беларусі, занялі гэтыя землі, а ў 72 годзе сітуацыя фактычна была проста зацверджаная дамоваю паміж трыма імперыямі: Аўстрыяй, Прусіяй і, канешне, расійскай імперыяй.
дыскусія пра магчымы падзел адбывалася нават раней, яшчэ ў 1763 годзе яна распачалася і 10 гадоў так даволі актыўна працягвалася. Яна была звязаная з завяршэннем кіравання Аўгуста III ў Рэчы Паспалітай і магчымым прыходам новага уладара, які мог бы вывесці Рэч Паспалітую з-пад кантролю магутных суседніх дзяржаў. І гэта, канешне, суседзяў непакоіла, і ў выніку планы на акупацыю гэтага краю яны распачалі нараджацца ўжо ў 1763 годзе. Свае прэтэнзіі на гэты край выказалі шмат якія дзеячы ў суседніх дзяржавах, і вось ужо ў 72 годзе, як мы ведаем, тэрыторыі усходніх некаторых ваяводстваў ці паветаў нашай дзяржавы увайшлі ў склад расійскай імперыі. Так цалкам да расійскай імперыі адышлі інфлянскае і мсціслаўскае ваяводства, таксама большая частка полацкага ваяводства па беразе Двіны, так бы мовіць, правы бераг Двіны, амаль усё віцебскае ваяводства, а таксама ўсходняя частка рэчыцкага павета мінскага ваяводства. Фактычна ў складзе вось гэтай расійскай імперыі апынуліся і Полацк, і Віцебск, і Магілёў, Мсціслаў, Орша, Прапойск, Рагачоў, Чачэрск і многія іншыя ўсходнебеларускія гарады, якія мы усе цудоўна з вамі ведаем. І адпаведна роўненька з гэтага часу, з 1772 году, тэрыторыі, новадалучаныя да расійскай імперыі, пачалі афіцыйна ўсюды называць Беларуссю ці на расійскі манер Беларусіяй. А адміністрацыйна-тэрытарыяльныя адзінкі, якія тут ствараліся, называліся беларускімі губерніямі, намесніцтвамі і гэтак далей. Нагадаю, што вось той дапаможнік, той пуцяводнік, пра который мы будзем казаць, ён так і завецца. Гаворка ідзе пра знатнейшыя места в беларускіх намеснічествах, да, то есть намесніцтвах беларускіх. Кіраўніком гэтых намесніцтваў і, верагодна, чалавекам, які непасрэдна займаўся у тым ліку і падрыхтоўкай дадзенага выдання, але найперш візіту Кацярыны II у Беларусь, быў генерал-губернатар беларускіх намесніцтваў Захар Чарнышоў. Захар Чарнышоў быў вядомым военачальнікам у імперыі, і найперш, канешне, ён здабыў сваю славу і аўтарытэт дзякуючы таму, што ён фактычна кіраваў цырымоніяй каранацыі Кацярыны II. Ён быў цырымонімейстарам на гэтай цырымоніі, да, то есть ён кіраваў парадам падчас самага важнага дзейства у фактычна атрыманні паўнаты ўлады ў расійскай імперыі Кацярынай II. І, канешне, гэта вельмі наблізіла Захара Чарнышова да Кацярыны, адкрыла яму дзверы ў многія кабінеты. І, што цікава, ён акурат адным з першых быў ініцыятараў захопу ўсходнебеларускіх ці нават усіх беларускіх тэрыторый. Ён доўгі час кіраваў ваеннымі органамі ў расійскай імперыі, выконваў такі непасрэдны кантроль над скажем, военной палітыкай у расійскай імперыі, і гэта дазволіла яму ўжо ў 1763 годзе агучыць першы план па захопе дадзеных тэрыторый. Прычым ён пайшоў адразу далей, ужо ў 71 годзе ён выказваў прапановы, што трэба захапіць не толькі ўсходнебеларускія землі, а дайсці да Брэста. То есть фактычна ўсю сённяшнюю Беларусь граф прапанаваў захапіць. І ў выніку гэта атрымалася. Фактычна яго план быў ажыццёўлены, і менавіта яму было далучана кіраваць гэтымі беларускімі тэрыторыямі. Як генерал-губернатар беларускіх намесніцтваў, іх пачаткова былі два, Пскоўская і Магілёўская. У далейшым, у 1776 годзе, дакладней, там губернія гэта ўжо была, з Пскоўскай губерніі былі выдзелены некалькі паветаў, якія ўтварылі полацкае намесніцтва, і альбо полацкую губерню, якая на момант падарожжа Кацярыны II яшчэ працягвала існаваць. Таму Пскоўская, полацкая і Магілёўская губерні альбо намесніцтвы існуюць на гэты час. Гэтыя тэрыторыі былі сапраўды малавядомыя
для расіян. А Кацярына II, ну, ўсё-такі сапраўды імператрыца вельмі аўтарытэтная у свеце, у Еўропе. Пры гэтым мала ведала пра новадалучаныя землі. Верагодна, яна непасрэдна распарадзілася пра тое, каб падрыхтавалі вось такое падарожжа з максімальным размахам і максімальнай дэталізацыяй. Захар Чарнышоў сам асабіста, ну, згадаем, ён быў цырыманімейстарам, ён распланаваў увесь так званы цырыманіял, дакумент так і называўся, ужо 4 студзеня 1780 года ён склаў цырыманіял альбо расклад сустрэчы Кацярыны II, звязаны з падарожжам у Магілёў для сустрэчы з аўстрыйскім імператарам. Гэты цырыманіял прадугледжваў маршрут вялікай, ну, скажем так, кампаніі, якая рухалася з Пецярбурга. З Пецярбурга ішоў картэж з 13 карет, 84 калясак, 15 падводаў, і ўсё гэта разам цягнулі ажно 456 коней. Вы можете сабе ўявіць 456 коней, запрэжаных рознымі падводамі, каляскамі і карэтамі. Гэта было нешта каласальнае. Ну, напрыклад, была адна галоўная, так званая гербавая карета, у ёй ехала Кацярына II. Карета тая была запрэжаная ажно 10 коньмі. Услед за ёю ехала карета падложак, асобная карета, дзе можна было спаць нават у дарозе. Яшчэ 5 карет пад гардэроб, то есть одна карета падложак і 5 карет пад гардэроб. Узгадаем, гэта яшчэ эпоха такога позняга барокка, і Кацярына II любіла пышную культуру барочную. Вось, таму 5 карет пад гардэроб это нармальна. І вось такой вялікаю чарадою усе гэтыя госці мусілі праехаць 259 вёрстаў і 16 прыпыначных станцый. Маршрут быў спланаваны так, каб, ну, фактычна была магчымасць кожную ноч недзе спыняцца. 16-19 вёрстаў за дзень праехаць і спыніцца на чарговай станцыі. Карацей кажучы, усё вельмі дэталізавана было прадумана. Захар Чарнышоў прадумаў і ахову. 8 палкоў розных родаў войскаў пастаянна ахоўвалі гэту калону. Разам з тым было суправаджэнне 250 украінскіх казакаў, якія ехалі разам. Ехалі адмысловыя салдаты з роты ганаровай варты, пацешнае так войска, узброеныя, як казалі на той час і пісалі ў дакументах, узброеныя музыкай, сцягамі і барабанамі. І, што важна, у кожным населеным пункце цырымонію сустракалі званамі, сустракалі барабанамі, сустракалі шматлікімі гірляндамі, ілюмінацыяй, як гэта тады называлі, і сярод іншага адзін з галоўных відаў ілюмінацыі гэта салюты. Асабліва ўвечары ці ўначы, позна, калі іх можна было разглядзець, гэта, канешне, выклікала велічэзную цікавасць. Уезды ў многія гарады былі ўпрыгожаныя трыумфальнымі аркамі, былі прадуманыя сустрэчы на межах губерняў ці намесніцтваў з кіраўнікамі гэтых адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак. Мясцовыя жыхары ў кожным населеным пункце абавязваліся правільна вышыхтавацца, пабудавацца, у поўным парадзе, і ваенныя, і чыноўнікі, і царкоўна ці касцельныя служыцелі, і таксама многія іншыя прадстаўнікі цэхаў са сваімі гільдыйскімі сцягамі. Карацей кажучы, гэта такая паказное шэсце праз усю Беларусь, якую павінна была пабачыць імператрыца. Але каб загадзя падрыхтавацца вось да гэтага важнейшага дзейства, а мы ведаем з успамінаў Кацярыны, яна вельмі турбавалася пра чаканы візіт і сустрэчу з аўстрыйскім імператарам Іосіфам II, то каб яна менш турбавалася, патрэбна было ёй патлумачыць загадзя ўсе дэталі гэтага падарожжа, зрабіць карту падарожжа і кніжку, дзе падрабязна будзе напісана, куды ж яна едзе і што там адбываецца. Ёй жа банальна, імператару трэба будзе экскурсію праводзіць. І так і адбылося. Адбылася сустрэча ў Магілёве з імператарам Іосіфам. Праўда, Іосіф прыехаў, ён не хацеў сусветнай грамадскасці паказваць, што ён наведвае расійскую імперію, і прыехаў інкогніта пад імем графа Фалькенштейна. Нават адмысловая манета была вось такая, выдрукавана на прыезд, граф Фалкенштейн напісана на гэтай манеце.
І вось сустрэўшыся ў Магілёве, яны далей разам праехалі у бок Смаленска, у Смаленску раз'ехаліся. Аўстрыйскі імператар яшчэ наведаў Маскву, а потым прыехаў у Пецярбург, дзе яны яшчэ раз сустрэліся з Кацярынай II, але ўсе галоўныя мерапрыемствы прайшлі ў Магілёве, і, канешне, імператрыца расійская распавядала яму пра гэтыя новадалучаныя землі. Дык вось, пад замову Кацярыны II было падрыхтаванае адмысловае выданне. Кніжкі невялікага фармату, зусім невялікая такая вось кніжачка, даведнік. Даведнік, які пабачыў свет у друкарні імператорскай акадэміі навук. Перад намі фактычна кніга, якая распавядае, што ж гэта за такі край. Гэта класічны пуцеводзіцель, як бы мы сёння гэта назвалі, ці пуцяводнік, дзе распавядаецца фактычна спачатку агулам пра населеныя пункты па дарозе ад Пецярбурга да Апочкі, праз вялікія лукі, праз вось гэтыя гарады на поўнач ад Беларусі, да, на которые ёсць на шляху з боку Пецярбурга, і там апісваюцца і землі так званай Інгерманландыі, сённяшні Ленінградская вобласць, Эстляндыі, часткова Ліфляндыі, ну і, безумоўна, падыходзячы ўжо да Беларусі, а тут апісанне мяняецца ў бок большай дэталізацыі. І што важна, ўжо апісваюцца не толькі гарады, праз якія праязджае імператорская дэлегацыя, але ўсе населеныя пункты, усе часткі, усіх губерняў. Фактычна схема апісання такая. Спачатку апісваецца агулам, што такое Беларусь. Гэта вельмі цікава. Зараз мы трошкі пра гэта таксама пагаворым. Потым апісваецца кожнае паасобку намесніцтва, з якіх паветаў яно складаецца, колькі жыхароў пражывае, якая гісторыя, якая прырода і некаторыя іншыя асаблівасці. Потым ідзе апісанне найбуйнейшых гарадоў кожнага павета, безумоўна, пачынаючы з губернскага ці намесніцкага цэнтру. І гэтак працягваецца апісанне і па ўсёй Полацкай губерні ці намесніцтве, і па Магілёўскім таксама намесніцтве. І гэта падрабязнае апісанне надзвычай цікавае. Чаму? Бо яго падрыхтавалі ў перыяд, калі яшчэ не была выбудаваная такая правільная, прадуманая ідэалагічная сістэма, як жа разумець гэты край з пункту гледжання Расійскай акадэміі навук. У самой Расійскай акадэміі навук не было яшчэ тады спецыялістаў, якія б займаліся менавіта беларускім краем. У мяне атрымалася прааналізаваць многія дакументы па дзейнасці імператорскай акадэміі навук напярэдадні вось гэтага падарожжа. І аказалася, што, скажем так, нягледзячы на тое, што ў акадэміі планаваліся вялікія праекты па вывучэнні ўсёй расійскай імперыі, і нават яны распачаліся, складзеныя камісіі, але ўсе экспедыцыі, усе даследаванні былі скіраваныя ці на поўнач, ці на ўсход, то есть не ў Беларусь, ці на поўдзень таксама, на землі Херсоншчыны, напрыклад, шмат куды. А вось Беларусь нешта вось міма праляцела. І тут раптам вось гэта падарожжа і сустрэча. Даручэнне было дадзена непасрэдна Акадэміі навук. Хаця мы ведаем таксама, што праца над падрыхтоўкай выдання, канешне, легла таксама і на дзяржаўных дзеячаў. Непасрэдна сам Захар Чарнышоў, я думаю, курыраваў падрыхтоўку статыстычнага, гістарычнага часткова і некаторага іншага матэрыялу пра падначаленыя яму губерні. Адзіная крыніца, пра якую мы можам знайсці згадку ў гэтай кнізе, на пачатку апісання Магілёўскай губерні, зараз паспрабую знайсці, сказана, что у якости заўвагі такой нотатки, что подробное описание Могилевского наместничества большей частью почерпнуто из известий, сообщенных господином генерал-поручиком и кавалером Михаилом Васильевичем Кахоўским. Михаил Кахоўскі – гэта вядомы дзяржаўны палітычны ваенны дзеяч у Расійскай імперыі і блізкі калега і нават сябра Захара Чарнышова, які фактычна узначаліў магілёўскае намесніцтва. Ён быў адным з удзельнікаў, хто уводзіў войскі Расійскай імперыі на тэрыторыю Магілёўшчыны і ўсёй усходняй Беларусі ў 1771 годзе, і яму ж было даручана кіраваць гэтай губерняю, што ён даволі энергічна і ажыццяўляў у 70-е якраз і пачатку 80-х гадоў. Вось гэта праца, такім чынам, па падрыхтоўцы звестак пра Магілёўшчыну, яна легла, як мы бачым, на свецкага кіраўніка
афіцыйнага дзяржаўнага кіраўніка дадзенага рэгіёну. Верагодна, нешта падобнае можна сказаць і пра полацкае намесніцтва, дзе таксама найхутчэй па-за даручэнні мясцовага губернатара ці намесніка была выканана праца па падачы вось гэтых усіх матэрыялаў на звод, так бы мовіць. Але мы таксама здолелі адшукаць імёны аўтараў і складальнікаў гэтай кнігі, которые працавалі над яе падрыхтоўкай. Справа ў тым, што у распараджэнні дырэктара Акадэміі навук ад 4 мая 1780 года, пачатак мая 80 года, гэта літаральна перад самім падарожжам Кацярыны ў Магілёў. Дык вось 4 мая 80 года значится наступное. Трудившимся в сочинении описания путешествия ее императорского величества в белорусское наместничество господам академикам и прочим выдать оной книжки, також и путевой карты из книжной лавки от комиссара Барамирского по нижеследующему, а именно господину академику Лепехину 4 описания с виньетками и 6 без виньетов, с 2 экземплярами карты. А господам академикам Паласу, Крафту, Гильтенштетту, профессору Иноходцеву, асессору Бакмейстеру, також и адъюнкту Зуеву по 1 экземпляру описания с виньетками и картаю. Вось ён пералік аўтараў дадзенага выдання. Першага путеводителя ці путяводніка па Беларусі, путяводніка для імператрыцы Кацярыны II. Усе названыя дзеячы з'яўляюцца супрацоўнікамі з розным статусам, сябрамі, пастаяннымі ці у іншым статусе, але супрацоўнікамі Акадэміі навук у Петербургу. Большасць з іх мае заходняе паходжанне. Яны не з'яўляюцца ураджэнцамі Беларусі. Толькі 2 з іх, 3 дакладней, маюць такое непасрэдна расійскае паходжанне, але ўсе яны вучыліся на захадзе. У нямецкіх, французскіх, іншых заходніх універсітэтах, там атрымоўвалі адукацыю, там адпрацоўвалі свае навыкі даследаванняў і потым былі запрошаныя для працы ў імператорскую акадэмію навук. Больш таго, я даволі падрабязна паспрабаваў прааналізаваць біяграфіі названых персанажаў, толькі адзін з іх, Іван Іванович Ляпёхін, меў магчымасць пазнаёміцца трошкі з Беларуссю перад падрыхтоўкай у гэтай кнігі. Усе астатнія нават у Беларусі не бывалі. Ну, ці былі праездам, нічога асабліва тут не пабачыўшы. Вось. І гэта таксама сімвалічна. Таму не дзіўна, што вось у дадзеным пераліку, пра который я толькі што згадваў, Іван Ляпёхін называецца атрымальнікам ажно 10 асобнікаў дадзенага выдання. 4 з віньеткамі і 6 без віньетак, а таксама 2 карты яму яшчэ былі падраваныя. Каб зразумець, хто гэта такі, згадаем, што Іван Ляпёхін, паводле апісання саслоўнікаў, быў стацкім саветнікам, кавалерам ордэнаў Святой Ганны II і Владимира IV класаў, Санкт-Петербургскай акадэміі навук ардынарны акадэмік па класу ботанікі, доктор медыцыны, наглядчык ботанічнага сада, бязменны акадэміі навук сакратар, член сапраўднай расійскай акадэміі, ганаровы член медыцынскай калегіі, Санкт-Петербургскага вольна-эканамічнага таварыства, таксама таварыства берлінскага выпрабавальнікаў прыроды і Гасенгамбургскага патрыятычнага. Ну і гэтак далей. То есть мы бачым, што гэты чалавек сапраўды меў адпаведныя рэгаліі. Ну, праўда, ён не гісторык, не культуролог, не краязнавец, але хутчэй ботанік, тым не менш сапраўдны вучоны. І вось ён акурат меў магчымасць у 1773 годзе здзейсніць падарожжа па толькі далучаных усходнебеларускіх тэрыторыях да расійскай імперіі. І ў межах свайго падарожжа ён праехаў праз Пскоў, Тарапец, Вялікія Лукі, Смаленск, Мсціслаў, Магілёў, Шклоў, Оршу, Віцебск, Полацк, Краславу, Дзвінск, ну і ўздоўж берагоў заходняй Дзвіны, Сожа і Дняпра. То есть гэты чалавек непасрэдна бачыў Беларусь і, верагодна, непасрэдна займаўся звядзеннем матэрыялаў для гэтага выдання. Праца над кнігаю заняла, відаць, немало часу, але хутчэй за ўсё ёй пачалі займацца не раней канца 79-го года, калі было рашэнне прынятае падарожжа ў Магілёў, і не пазней, адпаведна, пачатку мая 80-го года, калі кніга ўжо выйшла з друкарні і шаноўным аўтарам-складальнікам было прапанавана атрымаць свае аўтарскія, так бы мовіць, экземпляры.
У выніку нарадзілася кніга. Кніга, якая сёння з'яўляецца выключнай рэдкасцю. У Беларусі, нагадаю, толькі адзіны экземпляр гэтага выдання прысутнічае, і з ім можна сёння азнаёміцца трошкі больш шырока, бо яшчэ у 2000, калі не памыляюся якім, 9 годзе мы падрыхтавалі факсімільнае выданне. Факсімільнае выданне гэтай кнігі, і яно сёння ёсць у многіх бібліятэках нашай краіны, таму калі не з арыгіналам, то з копіяй можна лёгка даволі пазнаёміцца. Цікава ў гэтым выданні шмат што. Найперш гэта тое, што кніга прадстаўляе Беларусь упершыню для расійскага аўтарытэтнага, высакароднага падарожніка. Мы ведаем, што Кацярына II шмат любіла падарожнічаць па тэрыторыях расійскай імперыі, але амаль ніколі вось такія падарожжы пад яе, такія дапаможнікі, такія кнігі для, так бы мовіць, з цікавостачкамі не выдаваліся. Гэта сведчыць з аднаго боку пра значнасць гэтай паездкі, якую яна сама разумела, безумоўна, а з іншага боку пра, відаць, недастатковае знаёмства расійскіх чыноўнікаў з беларускім краем. І, канешне, сёння гэта выключная гістарычная крыніца, якая распавядае нам пра Беларусь, якой яна была 2,5 стагоддзі таму назад. Пра змест гэтай кнігі, я думаю, мы пагаворым у наступны раз. Таму запрашаю вас не губляцца, безумоўна, падпісвацца на гэты канал, сачыць за абвесткамі і вельмі хутка пабачыць свет новы выпуск, прысвечаны якраз таму, што ж мы можам цікавага знайсці у першым пуцяводніку па Беларусі, створаным некалі для расійскай імператрыцы. Я вам гарантую, што цікавостак такіх будзе шмат. Беларусь, которая, на вялікі жаль, страчана, якую мы не можам сёння пабачыць, тут апісаная у максімальна дэталізаванай форме, спакойна, навукова, без нейкіх штампаў і вельмі відавочных такіх забабонаў, і гэта надзвычай цікава. Таму чакаем новай сустрэчы. Пабачымся і абавязкова пагаворым. Вітаю і да новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.